Полымя эстафеты «Мы перамаглі» приняла сёння Мінская вобласць. Лампады запалілі на пачатку лютага ад вечнага агню, што гарыць ля сцен Брэсцкай крэпасці. За мінулы месяц сімвалічныя факелы пабывалі ва ўсіх рэгіёнах краіны. Іх нясуць да найбольш значных помнікаў Вялікай Айчыннай, як яшчэ адзін напамін аб страшэннай трагедыі і адначасова вялікай радасці. Невыпадкова перадача эстафеты адбылася менавіта ля помніка маці-патрыёткі. Гэты манумент можна паставіць у адзін раз з курганам славы і хатынню. Маці, якая адправіла на вайну 5 сваіх сыноў і больш іх не ўбачыла, сімвал непахіснасці і патрыятызму ўсяго беларускага народа. Малодшаму з сыноў Пятру Купрыянову прысвоена пасмяротна званне Героя Савецкага Саюза. Але ці значыць, што гэта для маці, якая перажыла сваіх сыноў? Жыццёвы подзвіг Анастасіі Купрыяновай не менш значны, чым учынкі яе дзяцей. Такіх жанчын і не толькі ў нашай краіне было шмат. Тады і цяпер яны застаюцца прыкладам патрыятызму. Огонь, который мы переносим из области в область, это огонь, который символизирует мир и гордость за наше героическое прошлое и связь между героическим прошлым и настоящим. Эстафета ладзіцца сумесна з дзецьмі Рэспубліканскага цэнтра тэхнічнай творчасці. Да дня перамогі тыя рыхтуюць паветранае шоу з удзелам мадэляў самалётаў 40-х гадоў. А моладзь з патрыятычных аб'яднанняў адказвае за ўрачысты бок эстафеты. Адбылася перадача агню і сімвалічнай гільзы, якая рукамі будучых абаронцаў напоўнена зямлёй, сабранай на полях былых баёў. Возвращается память о тех людях, которые погибли во время Второй мировой и нашей Великой Отечественной войны. Ветераны, которых сейчас осталось не так много, их надо ценить, потому что они стали единицей. Это свидетели той страшной войны, они единственные, кто может рассказать, что там было. За 2 наступныя месяцы сімвалічны агонь пабывае ў многіх памятных месцах вобласці. На полях баёў, ля помнікаў герояў, на братскіх магілах і скончыць сваё шэсце ў Мінску напярэдадні свята перамогі. Васіль Паршут, Александр Шастакович, Першы канал.